Дзяржаўная установа адукацыі, сярэдняя школа нумар 3 горада Ваўкавыска. Шчылік Вікторія, 8 А клас. Людміла Воранова, удава вайны. Удава вайны. Я бачыла яе. На выгляд невялічкая жанчына, руплівая, раней за ўсіх устае, каб накарміць дзяцей, дачок і сына. Умее ўсё, і сеяць, і араць, каня лавіць і запрагаць на пашы, капіцы сена босаю брод цягаць, і стомленасці нават не заўважыць. 5 дзетак на яе спіне, няма калі ні плакаць, ні стамляцца. Загінуў муж, іх бацька, на вайне. Цяпер адна прывыкла завіхацца. Яна не мае права быць слабой. Забылася, што звалася жанчынай. Перад вачыма той, апошні бой пад Кёнігсбергам, дзе Васіль загінуў. Пазней аднапалчанін расказаў, як муж яе змагаўся за айчыну, пра перамогу марыў, як чакаў, што вернецца ў родныя мясціны. Убачыць зноў сям'ю сваю і дом. Малодшага ж пакінуў немаўляткай. Назвалі, як і бацьку, Васілём. Ужо падрос, магчыма, скажа «татка», але не даў сустрэцца большым Бог. Напэўна, лёсам так наканавана. Баі амаль. Увесь загінуў полк. У Прусіі ўсходняй пахаваны. І да яе двара бяда дайшла. Пастукала нясмела паштальёнка і з вінаватым позіркам пайшла, трымаючы, як кулю, пахаронку. Яна не галасіла, нібы звер. На слончык села моўчкі, як застыла. У яе 5 дзяцей. Дава цяпер. Патрэбна удвая не роспач, сіла. А плакаць будзе потым, уначы. Калі паснуць і плач ніхто не ўчуе. Пагладзіла дачушку па плячы, перахрысціла. Хай іх Бог ратуе. Жыццё з тых пор цягнула за дваіх. Жыла надзеяй, мужа ўсё чакала. Не верыла паперцы, многа іх без вестак на вайне папрападала. Вось так, спадзеючыся, і яна жыла, дзяцей на ногі падымала. Усё сваё жыццё удава. Адна, бо больш нікога ўжо не пакахала. Сваю любоў, клапоты і цяпло яна падаравала нам, нашчадкам, каб помнілі заўжды, што войны зло. Ад іх жанчыны ўдовы плачуць украдкам. Все?